Восеньскі прызыў у войскі пачаўся ў жніўні і доўжыцца да лістапада. Зараз юнакі праходзяць апошнія медыцынскія агляды, праводзяцца пасяджэнні прызыўных камісій. Прадстаўнікі вайсковых часцей знаёмяцца з будучымі навабранцамі. Свае кадры чакаюць у органы пагранічнай службы. Я прайшоў всіх врачэй і хачу пайці ў пагранічную, так як у мяне отец служыў, гаворыць, очень, перспектыўна, можна пасля гэтага астацца на контракт і, работаць і получаць заробную плату і служыць дальше. Бацька Кірыла Пашкевіча таксама прайшоў праз вайсковую службу. Юнак упэўнены, што і для яго армія будзе выдатнай школай мужнасці і выпрацоўкі характару. Я вучыўся ў училищі Олімпійскага резерва, займаўся спортом, велоспорт, майстер спорта. Прыйшла павестка, забралі в армію. Сначала не хацелі забіраць, я настаяў на сваём, я сам хачу ісці в армію. Мой папа што расказваў, што служил, ему понравилось, я хочу тоже попробовать от себя, как себе. Может, мне понравится, я бы останусь на контракт. Если проводить анализ, то практически на 80%, скажем так, вооруженные силы Брестской области укомплектованы. Службу они будут проходить в различных родах войск. Это и войска специального назначения, и сухопутные войска. То есть, скажем так, география прохождения службы у нас обширна на территории Брестской области. Першы дзень адпраўкі навабранцаў у войскі 18 лістапада. Увогуле адпраўка папаўнення ва ўзброеныя сілы працягнецца да 29 лістапада. Евгенія Мароз, Сергей Мацвейчук, Тэлерадыёкампанія Брэст.